Pan z Wami. I z Duchem Twoim. Kochane, drugi dzień naszych postów parafialnych rekolekcji. Zatrzymowałem się w granicy любові до Бога, granicy любові до другого człowieka i Бога do każdego z nas w pierwszą czergu, jaka jest krynicą właśnie tej naszej mocy, tego, jak lubić, jak być darem dla drugiego człowieka. Podczas dzisiejszej tej świętej mszy ja modlę się prosić o dar życia wiecznego dla pomierłych, za księdza Aliego Dule, 5. годовщину śmierci, tak samo za pomierłych Stanisława i Władysława. Godna udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, stanął prawdzie przed Bogiem i przeprosimy o się nasze grzechy i prowiny. Spowiadаю się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Так вам прошу, Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmieniący nad nami Bóg Wszechmogutny, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Panie nasz Boże, niechaj miłościwej łaski skieruje do Ciebie nasze serce, bo bez Twojej dopomógi my nie możemy Tobie podawać. Pros Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, niech z Tobою żyje i władać w jedności Ducha Świętego, Bóg prazusie wieki wieczny. Читание книги пророка Еремии. Ты, Пане, дал спознать мне, и я ведаю. Ты показал мне учинки ихние. Але я был, як приручене ягня, якое вядуць на зарез, і не разумеў, што яны задумалі змову супраць мяне. Знішчым дрэва ў поўнай сіле, вырвем яго з зямлі жывых, каб не згадвалі больш імя яго. Але ты, Пане магуцяў, які судзіш справядліва, які даследуеш нутро і сэрца, дазволь мне ўбачыць тваю помсту над імі, бо табе я давяраю сваю справу. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся,
Уратуй меня от усіх гонителів моих и вызвали мяне, каб не схопили, як лев, душу мою, и не разодрали, покуль нема кому вратовать мяне. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Пане, суди меня по справедливости моей, и по моей невинности все, что во мне. Нехай скончится злосливость грешников, умацуй праведного. Боже справедливый, який доследуешь нутро и сердца. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Мой щит — это Бог, який ратує праведних серцем. Бог суддя справедливий, Бог, який щодня споганяє. Пане мой Боже, на Тебе сподяюся. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Щасливые, хто в добрим і чистим серце заховує Слово Божие і приносить плод у терпливості. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час люди з натовпу, коли почули слово Єзуса, казали: «Ён сапраўды пророк». Другие казали: «Это Мессия». А інші казали: «Хіба з Галілеї прийде Мессия? Ці ж не сказано у Писанні, що Мессия прийде з роду Давіда, із мястэчка Бетлеема, адкуль быў Давід». І вось адбылася за яго спрэчка ў народзе. Некаторыя з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі. Вярнуліся слугі да першасвятароў і фарысеяў, і тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі яшчэ ніхто не гаварыў так, як гэты чалавек». Фарысеі сказалі ім: «Няўжо і вас увялі ў зман? Можа, паверыў у яго хто з кіраўнікоў альбо з фарысеяў? Але гэты натоўп, які не ведае закону, пракляты». Тады Нікадэм, які быў адным з іх і прыходзіў да Езуса раней, сказаў ім: «Ці наш закон асуджае чалавека, пакуль не выслухаюць яго і не даведаюцца, што ён робіць?» На гэта сказалі яму: «Можа, і ты з Галілеі? Даследуй і ўбачыш, што з Галілеі не паўстане прарок». І разышліся кожны да свайго дому. Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос. Навеки вечные. Уважаемые у Христе Пану, браты и сестры, переживаем наши великопостные реколекции. Вот сегодня уже другий день наших разважанняў.
другі дзень нашай падрыхтоўкі, нашага сэрца, нашай душы, нашых думак на перажыванне вось гэтай вельмі важнай праўды нашай веры аб змёртвых паўстанні нашага збаўцы і адкупіцеля. І так як ужо было сказана учора, вось заахвочваю вас менавіта да таго, каб такой асноўнай думкай нашай вось гэтай падрыхтоўкі да Вялікадня была вось менавіта запаведь любові Бога і бліжняга. І вось сёння, можа, асаблівым чынам я хацеў бы скіраваць вашу увагу на тое, што ўвогуле сабой прадстаўляе і чым з'яўляецца вось менавіта любоў да Пана Бога. Як мы можам даць вось менавіта гэтае сведчанне? Я думаю, што кожны з нас добра разумее, што увогуле любоў у такім вось агульным значэнні, калі мы гаворым пра любоў паміж мужчынам і жанчынай, і увогуле, калі мы гаворым пра такую сяброўскую і хрысціянскую любоў, яна заўсёды патрабуе пэўнага адказу. Заўсёды, калі, напрыклад, хтосьці нам гаворыць аб тым, што любіць нас, вельмі важным з'яўляецца вось даваць гэты канкрэтны нейкі адказ. І калі, напрыклад, гэта ўзаемна, мы гаворым, напрыклад, аб тым, што гэта ўзаемна. Калі, на жаль, напрыклад, здараюцца ўсё ж такі ў жыцці, бо гэта жыццё, такія сітуацыі, што гэта можа не ўзаемна, аднак аб гэтым таксама трэба сказаць. Сказаць, напрыклад, каб ўсё ж такі чалавек разумеў і усведамляў, што можа няма чаго на штосьці разлічваць, і трэба далей вось ісці гэтым шляхам свайго жыцця, вось шукаць свайго месца, альбо, напрыклад, шукаць свайго чалавека ў сваім жыцці. Прасіць Пана Бога, каб дапамог бы, вось, напрыклад, знайсці вось гэты адпаведны кірунак. А калі мы гаворым вось менавіта аб нашай любові да Пана Бога, ізноў жа трэба сказаць, што калі Бог, які першы гаворыць чалавеку аб тым, што любіць яго, ён таксама чакае ад нас адказу. Вядома, што Бог не змушае чалавека. Бог дае магчымасць чалавеку альбо, напрыклад, пачакаць з адказам, альбо крыху паразважаць, як адказаць вось Пану Богу на гэтую праўду аб тым, што ён нас любіць. І заўсёды, калі вось мы разважаем аб гэтым, мы можам вось пытацца і шукаць адказы на гэтае пытанне, як я вось менавіта ў сваім асабістым жыцці магу даць вось гэтае сведчанне любові Пану Богу. І, напрыклад, увогуле, так забягаючы крыху наперад, можна з упэўненасцю сказаць, што вось вашая прысутнасць тут, падчас гэтай святой імшы, ваш удзел у великапостных парафіяльных рэкалекцыях, вядома, ізноў жа па меры магчымасці, гэта у пэўным сэнсе такое сведчанне любові да Пана Бога. І сёння, вось разважаючы менавіта аб тым, як мы можам даць адказ Пану Богу на ягоную любоў, я хацеў бы звярнуць вашу увагу вось на такія тры пэўныя элементы. Напэўна, вельмі шмат можна казаць, і вельмі шмат можна прывесці розных вось гэтых прыкладаў, як мы можам даць Пану Богу сведчанне аб нашай любові. Але першае, на што хацеў бы вось звярнуць вашу увагу, гэта Божыя запаведзі. Гэта захаванне Божых запаведзяў у нашым жыцці. У першым пасланні святога Яна апостала у 5 раздзеле напісаны такія словы: «Патым пазнаём мы, што любім дзяцей Божых, калі любім Бога і захоўваем Яго запаведзі. Бо любоў да Бога ёсць у тым, каб мы захоўвалі Ягоныя запаведзі, а запаведзі Яго не з'яўляюцца цяжкімі». Мы жывём увогуле ў такія часы, калі вельмі часта, вось, напрыклад, многія нам хочуць накінуць вось такую думку, такое ўсведамленне таго, што Божыя запаведзі сёння, можа, ужо не настолькі актуальныя, і, можа, не настолькі важна вось з'яўляецца у сучасным свеце, дзе мы жывём, дзе мы знаходзімся, іх захоўваць і згодна з імі жыць. Аднак для нас, як для веруючых людзей, вось гэта павінна быць нечым такім пэўным, што захаванне Божых запаведзяў з'яўляецца з нашага боку. Наколькі, вядома, у нас гэта атрымоўваецца, таму што мы людзі, і часам вось гэтыя пэўныя падзенні, пэўныя слабасці
пэўныя недахопы яны маюць месца ў нашым жыцці. Яны праяўляюцца ў тых ці іншых абставінах нашага жыцця. Але вельмі важным з'яўляецца заўсёды, каб мы ўсведамлялі і разумелі, што крочанне вось менавіта шляхам захавання Божых запаведзяў з'яўляецца ў першую чаргу з нашага боку такім сведчаннем нашай любові да Пана Бога, сведчаннем таго, што тое, да чаго захвочвае і прызывае мяне Бог, у маім жыцці з'яўляецца нечым важным, і наколькі ў мяне гэта атрымоўваецца, я стараюся згодна з гэтым жыць, згодна з гэтым паступаць. Памятаю, што вось некалі ўбачыў такі малюнак, такую карціну, калі так можна сказаць, ці дакладна не памятаю, можа гэта нават быў такі фотаздымак, вось, на якім была прадстаўлена такая вось менавіта сцэна, што чалавек знаходзіцца у гарах, стаіць над абрывам, і вось менавіта на гэтым абрыве знаходзіцца такая высокая агароджа, якая забяспечвае менавіта, каб нічога не сталася, не здарылася пэўная трагедыя. І вось чалавек глядзіць на гэты пейзаж, цешыцца, і аднак вось і там напісана таксама было, што дзесьці ў думках такая вось праходзіць думка ў яго, што гэтая агароджа перашкаджае мне цешыцца вось гэтым прыгожым пейзажам, які я тут бачу ў гэтых гарах. І далей было напісана: вельмі часта вось менавіта многія ўспрымаюць Божыя запаведзі як нейкую агароджу, якая нам здаецца не дазваляе нам паступаць у нашым жыцці так, як нам хочацца. Вельмі часта многія ўспрымаюць Божыя запаведзі як абмежаванне нашай свабоды, як штосьці, што не дазваляе, напрыклад, мне вось развівацца так, як я хачу. Аднак вось менавіта як паказвае рэчаіснасць нашага людскога чалавечага жыцця, вельмі часта менавіта Божыя запаведзі з'яўляюцца тым, што дапамагае чалавеку ўсё ж такі не зрабіць чагосьці, што можа настолькі адбіцца ў нашым жыцці, што пазней будзе вельмі цяжка змяніць усё тое, што прынясе за сабой пэўная сітуацыя, пэўныя абставіны нашага жыцця, і ўвогуле прынясе часам можа грэх у нашае жыццё. Дзелячыся вось, напрыклад, такім досведам свайго некалькігадовага служэння у гродзенскай турме, вось размаўляючы з рознымі людзьмі, якія прыходзілі на размову, ты бачыш, як вось, напрыклад, грэх можа знішчыць жыццё чалавека. І здавалася б, што вось менавіта магчымасць паступаць свабодна, рабіць так, як ты хочаш, калі табе ніхто нічога не перашкаджае, рабіць так, як табе здаецца правільным. Вось бачыш менавіта, як часта можа здарыцца ў жыцці чалавека так, што вось калі чалавек лічыць, што ён найлепш ведае, як трэба паступаць у сваім жыцці, якія прымаць рашэнні, да чаго гэта часам можа прывесці. Божыя запаведзі з'яўляюцца менавіта тым, праз што Бог хоча весці нас менавіта да шчасця, да сапраўднай радасці і самае галоўнае да збаўлення. І вось нават мы можам перанесці гэты прыклад і на нашыя такія людскія адносіны, у якіх вось праяўляецца гэтая такая сапраўдная любоў, хрысціянская любоў і любоў паміж блізкімі людзьмі. Калі, напрыклад, бацькі кажуць свайму дзіцяці, што нельга дакранацца вось менавіта да аголенага проваду, яны робяць гэта з любові да свайго дзіцяці, таму што яны ведаюць, што гэта можа стаць вось менавіта прычынай нейкай вялікай трагедыі, вось шкоды, якая станецца пасля гэтага. І падобным чынам Пан Бог вось захвочвае нас да таго, каб у нашым жыцці мы ішлі гэтым шляхам захавання Божых запаведзяў, таму што менавіта яны вядуць нас, як ужо было сказана, зазначана, да гэтай сапраўднай радасці, сапраўднага шчасця і любові. І тое, наколькі ў нас атрымоўваецца, нават калі не заўсёды можа атрымоўваецца вось менавіта крочанне гэтым шляхам, але гэта вось менавіта сведчанне таго, што Бог для нас з'яўляецца важным у нашым жыцці, што тое, чаму Ён нас навучае, да чаго Ён нас захвочвае, з'яўляецца менавіта гэтым сведчаннем ягонай любові да нас. А калі мы ідзем менавіта гэтым шляхам, гэта таксама сведчанне нашай любові да яго. Іншы момант, паважаныя браты і сёстры, на які хацеў бы таксама звярнуць вашу увагу, гэта час. Увогуле час, які ў нас ёсць.
мы живем у такім свеце, дзе многія людзі сёння хварэюць на такую хваробу, як адсутнасць часу. Вельмі часта вось мы гаворым, што я не маю часу на гэта, не маю часу на тое, не магу зрабіць гэта, альбо калі нават хтосьці нас просіць з нашых блізкіх, родных, мы таксама адказваем, мне няма часу, да? У мяне ёсць, напрыклад, намнога важнейшыя справы ў маім жыцці. Аднак вось мне, нават калі ў маім жыцці бываюць вось такія жаданні і спакусы сказаць, што я не маю на штосьці часу, я стараюся вось сабе прыпомніць такую прыгожую думку, якая гаворыць аб тым, што чалавек па-сапраўднаму мае час на ўсё, што лічыць важным, патрэбным і прыярытэтным для сябе. Калі штосьці для мяне з'яўляецца насамрэч важным, то нават 5 альбо 10 хвілін я знайду вось менавіта на гэту нейкую канкрэтную справу, альбо нават на выкананне нейкіх пэўных абавязкаў, можа, ў маім жыцці, альбо калі мы зноў жа перанясём гэта на нашы адносіны з іншым чалавекам, калі іншы чалавек для мяне з'яўляецца, напрыклад, важным, істотным, прыярытэтным, то я знайду таксама для яго, напрыклад, час. Але, на жаль, бывае вельмі часта, што вось калі хтосьці не з'яўляецца для нас прыярытэтным, то мы можам сказаць, што ні сёння, ні заўтра, ні праз год у мяне няма для цябе часу. Да? І вельмі часта, напрыклад, ось, на жаль, у жыцці многіх людзей, якія лічаць сябе веруючымі людзьмі, здараецца так, што вельмі часта вось, гаворыць чалавек, што мне няма часу на пэўныя, вось, напрыклад, справы, звязаныя з маёй верай, на адносіны з Богам у маім жыцці. А тут, на маю думку, можа не заўсёды трэба казаць вось, менавіта аб часе, а ўвогуле трэба казаць аб пэўных прыярытэтах, аб тым, наколькі для мяне гэта важна ў маім жыцці, наколькі пэўныя справы, пэўныя рэчы вось, менавіта з'яўляюцца важнымі. І так, як ужо я зазначыў на пачатку, вашая прысутнасць нават вось, на святой імшы, гэта такое сведчанне любові Пану Богу, таму што, вядома, у кожнага з нас ёсць пэўныя абавязкі, у кожнага з вас ёсць пэўныя свае штодзённыя абавязкі, якія вы выконваеце дома, у сям'і, на працы, напрыклад. І можна было б увогуле па-іншаму перажываць і гэты дзень, і гэты час прысвяціць на якія-небудзь іншыя справы, але тое, што вы прыходзіце, гэта з'яўляецца таксама такім сведчаннем любові Пана Бога. І я заахвочваю вас да таго, каб менавіта далей вось вы ішлі таксама у сваім жыцці вось гэтым шляхам, на якім у нас ёсць таксама час для Пана Бога ў нашым жыцці, дзе у нас ёсць менавіта час на гэтыя справы, звязаныя з нашым збаўленнем, якія таксама для нас, як для веруючых людзей, для хрысціян павінны быць прыярытэтнымі справамі ў нашым жыцці. І трэці момант, на які хацеў бы вось звярнуць вашу увагу, гэта імкненне да таго, каб станавіцца як мага лепшым. Імкненне да таго, каб у меру нашых сіл, у меру нашых магчымасцей імкнуцца вось да гэтай такой хрысціянскай дасканаласці. Таму што да гэтага нас прызывае таксама наш Бог. Будьце святымі, так як і Бог ваш з'яўляецца святым. Пан Бог прызывае нас менавіта да таго, каб вось мы ўсведамлялі і разумелі, што таксама нашым хрысціянскім пакліканнем з'яўляецца пакліканне да святасці, пакліканне да таго, каб у меру сваіх сіл і магчымасцей у сваім штодзённым жыцці станавіцца лепшым. І зноў жа, калі мы вось, напрыклад, перанясём гэты прыклад на нашыя адносіны з іншым чалавекам, альбо нават на такія жыццёвыя сітуацыі, калі хтосьці кагосьці любіць і хоча спадабацца гэтаму іншаму чалавеку, то вельмі часта імкнецца вось да таго, каб у вачах гэтага іншага чалавека выглядаць добрым, да, вось нават ідэальным. І нават здараюцца нават вось такія сітуацыі, што хтосьці гаворыць, вось, калі мы сустракаліся, гэты чалавек быў амаль ідэальным, да? А калі вось прайшоў нейкі час, то ўвогуле па-іншаму гэты чалавек выглядае. Вельмі часта, вось, калі хтосьці кагосьці любіць, хоча вось менавіта паказаць сябе як мага з лепшага боку. І ў нашых адносінах з Панам Богам вельмі важным з'яўляецца, каб мы імкнуліся да таго, наколькі гэта ў нас ізноў жа атрымоўваецца. І зноў жа не заўсёды можа гэта ў нас будзе атрымоўвацца, таму што часам
могуць праяўляцца гэтыя пэўныя нашы нейкія слабасці, але вельмі важным з'яўляецца, каб мы, як веруючыя людзі, разумелі і ўсведамлялі тое, што святасць — гэта таксама пакліканне кожнага з нас. Хтосьці можа сказаць, што і часам можа, напрыклад, пачуць вось такія словы, што я не хачу быць святым, я хачу быць нармальным. Да? Навошта мне быць святым? Мне і так вось усё адпавядае ў маім жыцці. Я хачу быць нармальным. Мне некалі нават памятаю падчас адной з катэхез, калі вось у дзяцей запытаў, хто з вас хацеў бы быць святым, дайсці да святасці. Толькі 2 дзяўчынкі паднеслі рукі, але я лічу, што гэта было менавіта па прычыне таго, што не да канца, можа, мы заўсёды разумеем, вось у чым праяўляецца гэтая святасць, да якой нас прызывае Пан Бог. Святая маці Тэрэса з Калькуты некалі напісала вось у сваіх разважаннях такую думку, што быць святым — гэта быць самім сабой, гэта быць нармальным. Быць святым, імкнуцца да святасці — гэта значыць імкнуцца да таго, каб як мага лепш рэалізоўваць вось гэтае сваё жыццёвае пакліканне там, дзе мяне паставіў у канкрэтным месцы Пан Бог. Мяне, напрыклад, як святара, як ксяндза Олега таксама, да, як таксама кожнага з вас там, дзе вы цяпер знаходзіцеся. Быць святым — гэта быць самім сабой, зрабіць усё дзеля таго, каб, напрыклад, быць добрым святаром і як мага лепш выканаць сваё заданне, сваё пакліканне. Быць святым — гэта, напрыклад, імкнуцца да таго, каб як мага лепш выконваць сваё пакліканне мужа, бацькі, жонкі, мамы, дачкі, сына і гэтак далей мы можам таксама развіваць. Пакліканне да святасці, яно праяўляецца менавіта ў тым, што мы, наколькі ў мяне гэта атрымоўваецца, імкнёмся да таго, каб вось рэалізоўваць гэтае пакліканне да таго, менавіта да чаго кліча мяне Бог, вось калі мы гаворым аб гэтай святасці. І святасць — гэта не толькі тое, што хтосьці, напрыклад, складае рукі, увесь час сядзіць у касцеле альбо ў капліцы і ўвогуле не займаецца ніякімі іншымі справамі. Не. Святасць — гэта таксама, як ужо было зазначана, выкананне пэўных абавязкаў. Шлях да святасці — гэта выкананне пэўных абавязкаў, якія мы выконваем там, дзе мы знаходзімся, там, дзе мяне ставіць Пан Бог. І сёння ў нас шмат вельмі розных такіх прыкладаў святасці. Адным з такіх, вось, напрыклад, для мяне таксама, да, вось асабіста прыкладаў з'яўляецца благасловёны Карло Акуціс, які неўзабаве вось пішацца, таксама будзе аглошаны ў касцеле святым. Гэта італьянскі юнак, які жыў у 2000-х годах, па прычыне хваробы памёр, але вось менавіта на розных вобразах, там, дзе ён прадстаўляецца, ён прадстаўлены як малады чалавек у звычайнай футболцы, у джинсах. Вось менавіта з такім пасылам, што святасць — гэта не абавязкова нашэнне сутанны і, напрыклад, хабіта. Святасць — гэта таксама тое, калі мы рэалізоўваем, як ужо было сказана, вось нашае гэтае жыццёвае пакліканне там, дзе мы знаходзімся. Любі Бога ўсім сэрцам, усім розумам і ўсёй душою сваёй. Няхай нашае жыццё, паважаныя браты і сёстры, наколькі ў нас гэта будзе атрымоўвацца, няхай нашае жыццё, наша штодзённасць будуць таксама вось менавіта сведчаннем нашай любові да Пана Бога. Няхай любоў да Бога таксама будзе такім фундаментам нашага людскога і нашага хрысціянскага жыцця. Амén. Пан Бог не адмаўляе ў дапамозе тым, хто да яго звяртаецца. Таму скіруем да яго нашыя просьбы. Молимся за святы касцёл, каб праз малітву і пакаянне ён вёў сваіх дзяцей да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за краіны, якія не прызнаюць Божага закону, каб Езус асвятліў іх сваім вучэннем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якія знаходзяцца ў роспачы, каб праз заступніцтва Дзевы Марыі яны знайшлі надзею. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, каго мучаць дакоры сумлення, каб яны атрымалі суцяшэнне ў сакраменце пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас саміх, каб паміж нашым жыццём
и Евангелием не было разладу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об дару життя вічного для наших близьких померлих, Божої милосердності, довіряємо святої пам'яті ксенза Олега Дуля, п'яту годовину смерті померлих Станіслава і Уладиславу. Вічний відпочинок дай їм, Пане. А світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у супокої вічним. Амин. Всемогутный Боже, прими наши покорные просьбы и допоможи нам охотно виконувати Твою волю. Прас Христа, Пана нашого. Амин. Номер 197. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу офяру. Принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары Твоего люд, и до себе скируй непокорную нашу волю. Прас Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойчу, всемагутны вечны Боже. Ты пожадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашу пыху і, адкрываючы наша сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебамі, такім чынам наследавалі Твои добры і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе у адзін голас, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэру ўзяў келіх,
знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта есть келих крови моей, нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих будет пролита дзеля отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Гэта вялікая таемница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Wspominaючи śmierć z mертвых powstania Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костюм Твой, розсіяний по всім світі. Досконалі у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Józefem і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто в Твою ласку дійшов з гэтага світу, не дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечного, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які справ веку подавались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcze Всемогутny, w jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, praz usie wieki wieczne. Молимся до Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Скажи, упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою. Чекали исполнения несчастливой надеи, прийти збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его спокоем и едностью. Ки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокою. Змилуйся над нами,
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свет. Шчаслівыя пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Адкупленыя мы дарагою крывёю Хрыста, як беззаганнага і чыстага ягняці. Тіла і кров Христа. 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 Тримає дорогу.
який нас переміняє, на мощну славу сподаляє і розславляє. Гостина престане молодых, любовь, что своего не шукает. Пусть ягнянное тело, что насыщает нас, и кровную сладычи Божьей, кто примает даром этих таемницу, навеки будет жить в Божьем доме. Молимся. Боже наш Ojcze, niechaj najświętейszy sakrament oczyścić nas i lubimy Tobie uczynić. Pras Chrysta Pana naszego. Na сегодня jeszcze після mszy świętej będzie konferencja nauka dla mężczyzn. Всіх запрошую затриматися, зостатися. Завтра недельный порядок, третий день наших реколлекций, в 9, в 10:30, у 12, у 13:30 и в 18 године мша святая з наукой реколлекційной. Будьте осторожны, бо зима вернулась, так как все дошли до дома, уже отвыкли ходить по скользкому, тому так как мы в это еще ж таки святые вошли, все целые и здоровые. И на этот час падрыхтоўкі нашай такой духовнай, але таксама і тых вонкавых усіх спраў, якія яшчэ нас чакаюць. Падрыхтоўку таксама наша кірмаша, якая за тыдзень будзе ў нашай парафіі. Прыміце дар Божага благословення. Пан з вами. Узглянь спагадна, Пані, на народ Твой, як Ты, які рыхтуецца ушанаваць пасхальныя таямніцы і шчодра дары Яго нябеснаю ласкай, каб атрымаўшы ад Цябе бачную дапамогу і суцяшэнне, яшчэ старанне імкнуўся да нябачных дабротаў. Праз Хрыста Пана нашага. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай Його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, могутностью Божий, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас душ снують по світі. Амінь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 35.